ёсць турма. Мы с братом глядели телевизор. Постукали ў дзверы, і мама адкрыла. Гэта былі следчыя. Яны былі апранутыя ў бронекамізэлькі. І са зброяй чалавек 5. У іх былі балаклавы чорнага і зелёнага колераў. А адзін з іх быў з алюмініевым шчытом, каб абараняцца ад зброі. Я будаваў лего. Хтосьці пачаў моцна стукаць. А гэта быў вечар. Мы спалохаліся, што нам выб'юць дзверы. Мама падышла і адкрыла, а яны залетелі і сталі моцна крычаць. Там было 8 чалавек. Адзін з камеру ўсю кватэру нашу засняў. Сказалі, іх тут збірацца не хацелі. А тату паставілі да сцяны і трымалі, пакуль не забралі маму. Я сабі, а яны адарвалі мяне ад яе. І моя мама ў турме. І мне яе бясконца шкада, калі б я магла замяніцца з ёй. Я не ведаю, навошта яна там, бо яна нічога дрэннага не зрабіла. Я дакладна ведаю, што моя мама добрая. Я трапіла ў бальніцу, калі забралі мою маму. І мне нельга было плакаць, бо я б задахнулася. Я скажу, куды нельга ехаць, калі вы не хочаце, як моя мама, быць у турме. У Беларусь. Для мяне. Да цябе прыйду, не згубіўшы след, як буслы вяртаюцца па вясне. Мама! Машка! Честная! Уходи! Честная! Уходи! Честная! И вечная. Что застанется, коли скончится все? Только любовь. Только любовь. Только любовь. Дзеці гавораць простою моваю складаныя рэчы, што дабро не заўсёды перамагае зло, і дабро мусіць быць сілаю. Таму я жадаю ўсім нам сілы внутрі, сілы знаружы, каб праз гэта дабро перамагло зло, і мы пабачылі гэта ў нашым жыцці.